Шановне господарство, усім добрый вечар. Далучайтесь до нашай сённяшняй размовы. Як звычайна, у кожную нядзельную вячэру мы абмяркоўваем найбольш такія новыя цікавосткі са свету здароўя. І, безумоўна, я адказваю на ўсе вашыя пытанні, якія тычацца здаровага ладу жыцця, псіхічнага здароўя, фізічнага здароўя, сацыяльнага здароўя. Таму што сёння мы сустракаемся, канешне, са шматлікімі выклікамі, якія маюць на сваёй мэце крышачку нас як знясіліць. І, безумоўна, тут існуе і такі фон навін, ён таксама накіраваны на тое, каб выклікаць у нас такі дызмарал, каб мы страцілі пэўную надзею, таму што ў гэтым і ёсць таксама сэнс прапаганды прымусіць нас паверыць, што ніякіх шансаў няма, што трэба не змагацца, што трэба проста легчы і чакаць свайго канца. Але, памятайце, не падаць раней за стрэл, гэта правіла для нас таксама будзе важным. Надыходзіць, што у нас такі цёплы перыяд, становіцца спякотна шмат дзе, і таксама мае апошнія пасты, яны былі прысвечаны менавіта гэтай тэме. Абмеркавалі, як спаць, калі так даволі спякотна на дворе, таму што спёка, яна сапраўды перашкоджвае глыбокаму сну, і часам людзі вельмі дрэнна сябе адчуваюць улетку, таму што яны не могуць паўнавартасна менавіта выспацца ўначы. Гэта важна. І другі момант тое, што тычыцца, канешне, сонца і фотастарэння кожы, скуры. Таксама вельмі такі важны момант, і там ёсць некалькі такіх ідэй. І ў чым небяспека найбольш папулярных сродкаў, вы ведаеце, гэта сонцаахоўныя акуляры і спецыяльны крэм ад загару, такі сонцаахоўны крэм з SPF. У чым яны, гэта добрыя штукі, я не тое, што выступаю супраць іх, але якая небяспека. Два такіх моманты. Першы момант тым, што яны ствараюць гэтак званую ілюзію бяспекі. Ілюзія бяспекі – гэта такая псіхалагічная з'ява, што калі вы, напрыклад, адзелі сонцаахоўныя акуляры, і вам ужо здаецца, што вы нібыта абаронены ад сонца, вы пачынаеце выходзіць на больш спякотную нейкую наваколле і атрымоўваеце з большай вераятнасцю праблемы са скурай. Тое ж самае сонцаахоўным крэмам. Калі вы намазаліся крэмам, то псіхалагічна вам здаецца, што вы ўжо цалкам абаронены ад сонца, але гэта не зусім так, таму што там трэба выконваць цэлы шэраг правілаў для таго, каб ён больш-менш надзейна працаваў. Вось. Таму не забывайце проста капелюшы, так, з доўгімі палямі, шырокаполыя. Гэта добрая гісторыя для таго, каб абараніць вельмі такую адчувальную скуру свайго твару, каб твар быў у цені, гэта важна. Вы абараняеце, безумоўна, яшчэ і сятчатку сваіх вачэй, ну і, безумоўна, скуру шыі, таму што яна таксама вельмі адчувальная да сонца. Вось. Таму гэта мейце на ўвазе, шановнае гаспадарства. Нагадаю тым, хто далучыўся, адказваю на вашыя пытанні. Вы можете таксама проста пазначыць нейкую тэму, якая вам цікава, напрыклад, любая больш-менш тэма, і я таксама нешта цікавае распавяду. Так, п'ю астаксантын і лютеін ужо год, месяц п'ю, месяц перапынак. Ці трэба летам піць без перапынку? Я думаю, у вас уже будет дастатковая канцэнтрацыя, можна піць як звычайна. Такая звычайная загрузачная доза, раюць 3 месяцы запар піць, гэта калі у вас там цалкам нулявая канцэнтрацыя. Калі вы больш-менш падтрымліваеце, тады, я думаю, ўсё будзе добра. Раздражняльнасць падчас перадменструальнага сіндрому ёсць пытанне. Калі ўсё раздражняе, што гэта ўвогуле такая раздражненне, незадавальненне, з чым увогуле звязаны гэты сімптом? Найперш трэба вызначыцца. Гэта нізкі ўзровень сератаніну. І вы можаце вельмі
трывала заўважыць гэты момант. Калі рэч, якая вас звычайна не раздражняе, пачынае вас бясіць ці раздражняць, гэта падае сератанін. Вы адчуваеце вось гэтую незадавальнёнасць, вось гэта, што ўсё несправядліва ў гэтым свеце. Нізкі сератанін. І, безумоўна, што рабіць? Трэба прымаць меры, якія дазваляюць падвысіць узровень сератаніну. Тут гэта і звычайны сонечны свет, калі там шмат яго ідзе, гэта і фізічная актыўнасць, гэта і дастатковы сон, ну, гэта і, безумоўна, сацыяльная актыўнасць. Калі мы сацыяльна актыўны, то падзенне сератаніна так не адбываецца, калі мы больш часу бавім сярод людзей. А калі сератанін падае, адзінота і раздражнёнасць, вось гэта ўсё так сплывае. Тое, што тычыцца увогуле ПМС, як з'явы, увогуле, дык тут, чаму зараз вам сказаць, чаму то вось так прырода, эвалюцыя, яна ўвогуле зрабіла змены настрою ПМС. Насамрэч, вось гэта раздражнёнасць у ПМС, яна мае вельмі глыбокія эвалюцыйныя карані. Чаму, вы спытаецеся? Чаму прырода робіць такія рэчы, як ПМС? ПМС гэта, як кажуць, не баг, гэта фіча. То бок прырода адмыслова падчас эвалюцыі стварыла жанчынам раздражнёнасць у час ПМС. Уся справа ў тым, што калі наступае цяжарнасць, ПМС знікае. Калі жанчына жыве з партнёрам, ад якога не можа зацяжарыць, з пункту гледжання эвалюцыі нешта тут адбываецца не так. Нешта ідзе, нешта мы губляем, нешта мы марнуем час з пункту гледжання выжывання. Таму гэтая раздражнёнасць, яна прыводзіць да таго, што як такі сігнал эвалюцыйны, незадаволены з партнёрам, што трэба яго змяніць. Таму што рэгулярныя месячныя, вось зараз, гэта ўвогуле, паверце, гэта толькі з'ява сённяшняга свету. У традыцыйных грамадствах, якім чалавек жыў сотні тысяч гадоў, месячныя яны сустракаліся вельмі ў жанчыны рэдка, таму што большую частку часу яна была ці цяжарная, ці карміла грудзьмі да 2-3 гадоў дзіцяці. То бок цыкл адсутнасці месячных ён мог складаць 3-4 гады для аднаго дзіцяці, і потым з пэўным там перапынкамі, і калі яны аднаўляліся, яна ізноў цяжарыла. Ну, таму вельмі шмат месячных, гэта адна з такіх прычын, таму што падвышаецца ўзровень захворвання рака малочных залоз. Вось, таму што пастаянныя пікі эстрагену, яны гэты рызыку падвышаюць. Вось. Таму, вось, як вам сказаць, гэтая раздражняльнасць падчас ПМС, яна мае вось такую глыбінную эвалюцыйную гісторыю. Дарэчы, у навукоўцаў ёсць таксама цікавая тэорыя, чаму дзеці так крычаць і маленькія плачуць. І некаторыя навукоўцы, яны лічаць, што гэта таксама не нейкая там праблема эвалюцыі ці праблемы з дзецьмі, што наадварот, чым больш крычаць дзеці і прыцягваюць да сябе ўвагу першы год, тым меншая верагоднасць таго, што іх бацькі будуць добра высыпацца і змогуць зацяжарыць новым дзіцяці. І больш за тое, дзіцяці, якое не крычыць, яно прыцягвае да сябе менш увагі і мае менш шансаў для выжывання, то бок. Таму крычаць для дзіцяці, тыя, хто больш крычыць, яны атрымоўваюць больш увагі, больш ежы і з большай верагоднасцю выжываюць. Таму бачыце, як гэта працуе. Ну вось добрае пытанне, раскажыце пра мінусы азэмпіка, калі ласка. Быў у мяне нават пост, напэўна, толькі на англійскай мове. Проста той, хто даволі доўга сочыць за гэтай гісторыяй, ён памятае прэпараты, якія вы пачыналі так жа гісторыю амаль што як азэмпік. То бок, што такое азэмпік? Азэмпік – гэта anti-desire drug. Гэта значыцца, гэта прэпарат, які падаўляе жаданне. І вы бачыце, што азэмпік, ён таксама даволі папулярны і эфектыўны, таксама дапамагае кінуць, спаліць ці завязаць, напрыклад, з выпіўкай, таму што ён змяншае задавальненне ад ежы. Галоўная праблема гэтай групы прэпаратаў у тым, што ў нашым мозгі няма асобнага аддзела, там, задавальненне ад, ад стасункаў, задавальненне ад ежы, задавальненне ад поспехаў, задавальненне ад гэтак далей. То бок задавальненне, дафамінавая сістэма, яна адна. І гармон голода грэлін – гэта адзін з найбольш магутных стымулятараў выпрацоўкі дафаміну. І, безумоўна, яшчэ да гэтага выказваліся пэўныя апасенні ў тым, і ведаеце, што нават
праводзілася, і зараз, дарэчы, гэтыя факты ўсе збіраюцца, даследаванне тым, што азэмпік ён можа павялічваць рызыку дэпрэсіі і суіцыдаў. І калі мы паглядзім на даследаванні, то мы бачым, што такое папярэджванне ёсць на гэтым прэпараце. Калі у вас дэпрэсія ці з'явіліся суіцыдальныя думкі, вы павінны неадкладна адмовіцца ад прыёму азэмпіка і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Безумоўна, у даследаваннях там яны пішуць, што ў нас выпадкаў дэпрэсіі клінічнага развіцця не было, але ў самым дызайне даследавання было прапісана, што калі з'яўляюцца дэпрэсіўныя думкі, гэты пацыент адразу выключаецца з даследавання прэпарату. То бок яны проста не даследавалі, што будзе, калі людзі з дэпрэсіяй будуць прымаць азэмпік даволі доўга. Вось, таму я лічу, што гэта рызыка мега актуальная і галоўная праблема азэмпіка, ну, як гэта сказаць, то бок яго галоўная перавага і ёсць яго галоўная праблема, таму што ён змяншае жаданне ў цэлым у чалавека як дафамінавае ўвогуле. Ёсць, канешне, пэўна праблемы там, што ён можа выклікаць змяненне смаку, што на маторыку кішачніка, але я не думаю, што гэта сур'ёзная праблема. Для мяне галоўная праблема гэта вось тое, што было з папярэднікам азэмпіка, там быў прэпарат, які блакіраваў канабіоідныя рэцэптары. Яго знялі з рынку, пусцілі, таксама быў вельмі папулярны прэпарат, але, зноў ж такі, праблема, пачаліся самазабойствы, пачаліся суіцыды, пачаліся клінічныя дэпрэсіі, і проста яго з гэтага моманту яго знялі. Вось, другі момант тым, што цалкам зваротны эфект. То бок, як толькі вы перастаеце прымаць азэмпік, усё вяртаецца назад, таму што людзі звычайна не перастройваюць свае харчовыя звычкі. Ну, з пункту гледжання медыцынскага гэта дрэнна, з пункту гледжання тых, хто прадае прэпараты, гэта круто, таму што яны кажуць, ну, раз азэмпік, калі вы спыніліся прымаць, вяртаецца назад, проста прымайце яго пажыццёва. А гэта другія рызыкі, якія яшчэ не вывучаны. Вось, так. Яшчэ пытанні. Шановне гаспадарства, задавайце ваши пытанні па розных сферах здароўя. Можете задаваць свае пытанні, напрыклад, так, у майго сябра ёсць там пэўная праблема. Гэта таксама добра. Так, я старажытнагрэческую мову не вывучаў. Як доктар мы вучылі лацінскую мову. І зараз вучу таксама грэчаскую, вось на Кіпры. Рыхтуемся да здачы экзамену. Таксама не скажу, што вельмі карысна, пэўна, пакуль што ў жыцці, бадай, што толькі крышку зразумець, часам паразмаўляць з кіпрыётамі. Але для мазгоў як мінімум карысна, таму што чым больш вы ведаеце розных моў, тым менш у вас рызыкі дэмэнцыі. Трылінгвалы кажуць, амаль цалкам імунны да альцгеймера. Это вы ведаеце, на такое цікавае было даследаванне, што патолаганатамы яны звярнулі пэўную увагу, што участкі людзей у іх мозгу, калі іх ускрываюць, ёсць усе адзнакі, усе сімптомы балезні альцгеймера. То бок іх мозг выглядае сапраўды як мозг сапраўднага пацыенту з цяжкай формай балезні альцгеймера. Але парадокс у тым, што ў жыцці у гэтых людзей не было аніякіх сімптомаў дэмэнцыі. І калі навукоўцы пачалі раскопваць, разбірацца ў гэтым факце, што не так, чаму ў людзей ёсць прыкметы на ўскрыцці хваробы, а самой хваробы клінікі няма сімптомаў, аказалася, што здарылася так, што гэтыя людзі, яны мелі вельмі высокі когнітыўны рэзерв. Што такое когнітыўны рэзерв? Когнітыўны рэзерв – гэта ваш досвед, напрыклад, калі вы умееце танцаваць, калі вы умееце граць на музычным інструменце, калі вы ведаеце некалькі моваў, калі вы дасведчаны, калі вы карыстаецеся сваімі мазгамі ўсё вашае жыццё, то вашыя дадатковыя разумовыя высілкі, яны прыводзяць да фарміравання, як гэта сказаць, дадатковых шыпікаў дэндрыту ў вашым мозге. І нават калі дэмэнцыя пачынаецца, у вас такі ёсць запас, што вы паступова з яго падаеце і паміраеце ці ад пухліны, ці ад сардэчна-сасудзістых захворванняў, але не ад дэмэнцыі у вас не з'яўляецца.
Что самое главное, что самое крутое, когда вы хотите, вот, например, от деменции себе лайфхак повышиться? Самое крутое – это не решать кроссворды, так, и заниматься нечем подобным от деменции. Дальше деменции нюхать, вельми помагае, розныя пахи, разбирацца ў пахах, это крутая вельми история, потому что это стимулюе додатковый нейрогенез, але для деменции супер лайфхак – это то, что называют motor learning, ці мы як называем рухальная, як это сказать, рухальная адукация, ці рухальная память. Калі вы запоминаете рухи, глядите, вы не просто сидите перед компьютером и нечто читаете, запоминаете, а вы запоминаете и потом робите пэўныя рухи. Чаму гэта так важно? Ну, глядите, 80% усяго дофаміну, які выпрацоўваецца ў нашым галоўным мозге, ён звязаны з рухам. І тыя проявления, якія там при хваробе Альцгеймера, яны таксама звязаны з рухальнымі нейронамі, не кажу ўжо пра хваробу Паркінсона. І глядите, калі вы актывізуеце цягліцы, мышцы так наши, так, и запоминаете, то вы двойную корысть маете. Вы запоминаете рух, и вы запоминаете яшчэ, ну, гэтымі нейроннымі мышцамі, вы яшчэ запоминаете, ну, саму память об гэтым. То бок, глядите, музычный инструмент, что вы запоминаете? Вы запоминаете самі ноты, и вы яшчэ запоминаете рух. То бок працуеш нашмат больш аддзелаў вашага галоўнага мозга. І глядзіце, калі вы вучыце новую мову, вы што вучыце? Не толькі чытаць, моўчкі. Вы вучыце казаць на мове. А сам акт маўлення, гэта ўжо вы задзейнічаеце вельмі шмат мышцаў, цягліцаў, языка, рота, вуснаў, як іх правільна паставіць, гэта ўсё трэба запомніць, і гэта вельмі супер актывізуе мозг. То бок танцы, музычныя інструменты, новая мова, розная тайчи, тайцзи, все, что звязано з рухами, великими ці маленькими, нема розніцы, і все гэта з'яўляецца просто таким выдатнай профілактыкай. Так, ну про лактозу ёсць генетычная непераносімасць лактозы. Так, для астатных людзей гэта ўсё маркетинг. Як зразумець, ці ёсць у вас непераносімасць лактозы? Шмат людзей пытае, ну вось, шановное гаспадарства, існуе вельмі танны эксперимент, вы можете самі сабой зрабіць і без усялякіх генетычных тэстаў зразумець, ці ёсць у вас непераносімасць лактозы. Выпіваеце літр малака, калі вы не бяжыце серце на унітаз праз пару гадзін, у вас усё нормально, і лактозу вы пераносіце. Все. Самая простая экспериментальная проверка. Просто выпейте литр звычайнага молока. Калі вы литр звычайнага молока добра выпиваете, у вас диарея цягам гэтага дня ніяк не развивается, все з вашей лактозой справляется. Часам, конечно, бывает такая асаблівасць, что пасля пэўных хваробаў вірусных, калі у вас, напрыклад, вірусны энтерыт, ці часам бывае цяжкі грып, часам часова пагаршаецца пераварванне лактозы, засвойванне. Але гэта такая вельмі часовая з'ява, звычайна цягам некалькі тыдняў, і потым усё вяртаецца назад. Так, вось тое, што тычыцца, як праверыць, ці ўсё у вас добра з лактозай. Яшчэ пытанне, шановнае гаспадарства. Задавайце, іх адкажу. Так, доктор сказаў, што у мяне непераносімасць. Ну, не ведаю, что доктор сказал. Не могу комментовать слово іншага доктора, не ведаючыся да гэтага. Як ставіцеся да Асі Казанцевай? Ну, такая, звычайна, ведаеце, як поп-сайенс. Вось, асабліва добра, што чалавек папулярызуе навуку, але не бачу нічога такого звыш цікавага ці самастойнага. Вось. Яшчэ пытанні. Тру-ту-тум. Тое, што тычыцца, канешне, поп-навукі, гэта з аднаго боку добра, што яе папулярызуе, з іншага боку
такое празмернае спрашчэнне, і ведаеце, што у многіх людзей з'яўляецца такое адчуванне, што яны разумеюць там пэўныя з'явы, прачытаўшы там некалькі папулярных кніг. І гэта часам нават горш, таму што людзі, калі лічаць, што яны нешта разумеюць у вельмі складаным прадмеце, прачытаўшы адну кнігу, потым вельмі цяжка іх пераўпэўніць у зваротным. Вось вельмі часта сутыкаюся з такімі гісторыямі, напрыклад, вось у айцішнікаў, ведаеце, яны там прачытаюць пару кнігаў там пра ЗОЖ, пра нейкі біяхакінг, і іх так даволі наіўна ўспрымаюць, нібыта гэта ўсё праўда, не ведаючы самого механізму здабычы медыцынскіх ведаў, усіх акалічнасцяў, звязаных з даследаваннямі. Яны гэта даслоўна ўспрымаюць, і потым іх вельмі цяжка пераўпэўніць, што насамрэч гэта гісторыя складаней, што ёсць навука, а што часам людзі ўсё ведаюць, і трэба нейкія behavioral science для таго, каб людзі змяніліся. Акрамя такога механістычнага падходу да чалавечага цела, ну такога, ведаеце, як цалкам 17 стагоддзя, што нібыта тут ёсць нейкія трубы, па іх цякуць нейкія вадкасці, што трэба тут проста заляпіць, тут падрыхтаваць, і ўсё будзе добра. Так, прыватныя кансультацыі, магчыма, так, зараз, таму пішыце ў прыватныя, мы з вами, я думаю, дамовімся. Яшчэ пытанне, шановне гаспадарства. У нас яшчэ ёсць, здаецца, крыху часу. Яшчэ ёсць 5 хвілін, таму я з задавальненнем яшчэ адкажу некалькі пытанняў. Ці калі у вас ёсць агульная тэма, пра якую вам хацелася нешта даведацца, таксама пазначайце гэтую тэму у каментарах, і я з задавальненнем вам пра яе распавяду. Давайте, шановне гаспадарства. Мы з вами тут разабралі таксама і аземпік, і лактозны тэст, і шмат што іншага. Так. Асабліва, калі вас усё раздражняе, мы таксама зараз ведаем, што гэта сератанін. Так, боль у страўніку на інтэрвальным галаданні наступны дзень. Ці нармалёва гэта? Не, думаю, не нармалёва, не павінна балець. Не павінна. Трэба разбірацца, што трэба рабіць, моцны боль, не. Гэта не варыянт. Вось. З іншага боку, калі часам, ведаеце, такая ёсць медыцынскі жарт, што здаровы чалавек – гэта чалавек, у якога кожны дзень баліць у іншым месцы. Ну, гэта таксама так, але калі у адной сітуацыі заўсёды боль у адным і тым жа месцы, гэта трэба тут разабрацца, што да чаго. Пытанні, шановне гаспадарства. Не саромейцеся, задавайце вашы пытанні, даведайцеся самі і дапаможаце таксама іншым, хто баіцца задаць гэтыя пытанні. Што параіце пачытаць у гэтым месяцы? Так. Тыя, хто не чытаў, дарэчы, я нагадаю, што зараз можна набыць абедзве мае кнігі на Амазоне, «Што і калі есці воля да жыцця», цалкам якасна перакладзены, адрэдагаваны на беларускай мове, ці падарунак камусьці. Я думаю, гэта такая добрая ідэя, таму паглядзіце ў гэты бок. Так, што чытаць? Я зараз чытаю розныя кнігі там пра дафамін. Вось, такія даволі спецыфічныя, напэўна. Ну ладно, у нас ёсць пытанне. Псіхалогія падвышанага ціску. Ёсць псіхалогія, безумоўна, і ёсць яшчэ таксама і харчаванне. Таму што, ведаеце, ёсць адмысловая дыета для зніжэння артэрыяльнага ціску, якая вельмі добра працуе. І самае галоўнае, увогуле, сама ідэя. Мы лічым, што вось падвышаны ціск, такі, ведаеце, гэта ціхі забойца, як яго называюць, асабліва для мужчын, асабліва для беларускіх мужчын, якія вельмі рана паміраюць менавіта сардэчна-сасудзістых захворванняў, для іх падвышаны ціск, ну і для жанчын, безумоўна, таксама, гэта сур'ёзная праблема. Што паказалі, што проста зменай ладу жыцця можна цалкам вырашыць праблему падвышанага ціску і дыябету.
Глядзіце, не зменшыць рызыку, не дапамагчы з лекамі, а цалкам рэверс, цалкам павярнуць наадварот і пазбавіцца хваробы. Гэта магчыма, і гэта не амбіцыйная нейкая мэта, гэта тое, што мы патрэбны планаваць як сваю цэль для кожнага пацыента. Вось, ёсць даследаванні, таксама я пра гэта пісаў, каму патрэбны там ссылкі і доказы, што вось можна проста цалкам пазбавіцца падвышанага ціску і дыябету, і гэта медыцынскі факт, які даказаны ў даследаваннях, ну, напішыце. Харчаванне, і праблема нумар 1 гэта, безумоўна, соль. Соль не толькі тую, якую мы солім. 80% усяго солі натрыю, якую мы спажываем, гэта так званая схаваная соль, якая натрыя бікарбанат, натрыя глутамат, і ўсіх гэтых дабаўках мы атрымоўваем вельмі шмат натрыю. Ну, проста едзім там 3-4 разы больше нам трэба. А пра псіхалогію падвышанага ціску, глядзіце, падвышэнне даўлення першапачаткова гэта адапцыйная рэакцыя. Вось, калі ведаеце, падчас стрэсу што адбываецца? Падымаецца ўзровень цукру, падымаецца ўзровень тлушчу ў крыві, паскараецца пульс, і падвышаецца артэрыяльны ціск. Для чаго гэта ўсё? Гэта для таго, каб мы былі загадзя падрыхтаваныя, каб ад кагосьці бегчы ці на кагосьці атакаваць. Flight or fight. Є стандартная такая вось рэакцыя, якая ў нас існуе. І падвышаны ціск гэта рэжым гатоўнасці да небяспекі. Асабліва ён часта бывае пры посттраўматычных таксама сітуацыях, ці калі мы не прымаем свет, калі мы супрацьстаўляем сабе свету, калі мы адчуваем пагрозу, небяспеку, калі мы не окей і свет не окей, і мы так насцярожна ставімся да ўсяго. Безумоўна, гэта будзе выклікаць сітуацыю хранічнага стрэсу і праяўляцца ў падвышаным ціску. Асабліва яшчэ гэта характэрна для некаторых псіхалагічных тыпаў асобы. Ёсць такі там тып Б, здаецца, калі ён вельмі гневаў, раздражненнем адказвае на любыя фактары. Тут, шановне гаспадарства, наша абарона псіхалагічная, гэта ўсё, што звязана з вагусам і усвядомленасцю і медытацыяй, ўсё гэта добра працуе і дапамагае перапрашыць нашы аўтаматычныя рэакцыі. Вось. Але я пачынаў бы з солі ў сваёй дыеце, безумоўна. Ведаеце, гэта такая простая інтэрвенцыя. Шмат людзей баіцца, ну што будзе, калі я буду менш салёных прадуктаў есці, калі я не буду карыстацца солью ўвогуле. Ай, што здарыцца, ўсё ж такое прэснае, несмачнае. Дайце шанец сваім рэцэптарам. То бок вам спатрэбіцца толькі ўсяго 2 тыдні пачакаць, і ўсё, адчувальнасць вашых рэцэптараў, якая была падаўлена соллю, яна зменіцца, і вы зноўку будете адчуваць ўсё багацце смакаў, існуючых навокал вас. Лепшая замена солі гэта спецыі, дзесяткі відаў, разнастайныя, там вострая ежа, перцы розныя, там базілікі, арэгана, усе гэтыя праванскія травы, размарыны. Гэта, паглядзіце, раней людзі плылі на канец свету дзеля гэтага перца, забівалі і плацілі за перц столькі, колькі ён важыць за золатам. Зараз уся гэта супермодныя травы амаль што бясплатныя, ну, скажем так, вельмі танныя, таму што іх шмат не з'едзіце. Яны не ўтрымліваюць практычна калорый, яны супер карысныя для здароўя, ўсё спецыі. Са спецыямі вы з'ядзіце менш, пад'ём цукру будзе меншы, адчувальнасць да інсуліну большая, яны валодаюць антызапаленчымі ўласцівасцямі і гэтак далей. То бок спецыі гэта, ну, проста вось суперфуд. Вось калі існуюць увогуле суперфуды, то гэта нумар 1, гэта, безумоўна, толькі спецыі. І дабаўляйце іншымі, не бойцеся, што там кажуць, што вось там такія байкі накшталт, што перац, ён выкліча язву страўніка, ўсё гэта лухта. Насамрэч, чырвоны перац, ён дзейнічае цалкам наадварот. Ён павялічвае слізі выпрацоўку ў страўніку, то бок ён змяншае рызыку язвы ды іншых праблем. Вось. Так. Ну, наш час ужо паўгадзіны ўжо падыходзіць да канцу. Апошняе пытанне, калі ў каго ёсць, шановнае гаспадарства, давайце. Калі ёсць
Яшчэ пытанні? Калі тады пытанняў няма, то добрага ўсім тыдню працоўнага. І памятайце, што многія праблемы, яны не могуць быць вырашаны намі, ці яны невырашальныя самі па сабе, калі мы з імі сутыкаемся. Што нам застаецца? Не легчы скуголіць, як пабіты сабака, а перарасці гэтая праблема. То бок часам гэта такая вось суровая правда жыцця, што так, праблема ёсць, мы нічога не можам з ёй рабіць. Ну, так атрымалось. Можна скардзіцца, справядліва, гэта несправядліва, ўсё гэта не мае дачынення да рэальнага свету. Рэальна праблема, што мы можам здолець гэтую праблему, толькі стаўшы мацней. І калі мы перарастаем гэтую праблему, мы становімся проста большымі. Ведаеце, як дрэва, у які ўбілі цвік, яна проста, гэта дрэва абрастае гэты цвік. Гэта ўсё існуе. Як наш арганізм, калі ў яго нейкая куля, яно не можа гэту кулю выпіхнуць, яно проста аброшвае тканінай і жыве далей сваім жыццём, нягледзячы на тое, што часткі таго, што збіралася забіць, яшчэ засталіся ўнутры сабе. Мы іх проста перарастаем, як жыццё заўсёды перарастае смерць, а любоў заўсёды і каханне заўсёды перарастаюць нянавісць. Будьце на светлым баку і заўсёды імкніцеся да лепшага, да лепшай версіі сабе, таму што ўнутры у кожнага з нас, паверце, у кожнага чалавека ёсць патэнцыял нашмат больш, чым мы чакаем ад сабе. І паверце, як доктар, проста гледзячы на чалавечае цела, на чалавечыя здольнасці, я часам проста бываю ў захапленні, які ў нас звышмагутны існуе рэсурс у нашым целе. Там наша костка можа вытрымаць 1,5 тонны ціску, уявіце. Нашыя лёгкія, яны, чалавек дастаткова столькі там ёсць рэзерву, што ні адзін спартсмен не зможа развіць такі метабалізм. То бок запас і патэнцыял заўсёды есть, варта памятаць аб гэтым і карыстацца гэтым. Добрага ўсім тыдню, шаноўнае гаспадарства, поспехаў, здароўя і добрага настрою. Да наступнай сустрэчы.